Так, зробім цішэй. Так, каточак глядзіць Дэдпул. А у нас касмічная пятніца. Все нібыта працуе. Гэта ёсць. Гэта ёсць, чатик працуе. Дзесьці у мяне тут вось тут захоўванне. Так. О. Сёння дуже лянівая пятніца, таму замест малявання мы будзем швэндацца ў космосе. І паляцелі, дзе мы там спыніліся. А спыніліся мы, дарэчы, на гэтым самым, на грузовой палубе. Мы даляцелі ў месца, дзе выжылі людзі, і зараз мы з імі будзем знаёміцца. Dr. Yu! Morgan! Up here, Officer Cool. If we can't open the main door or our friends are gonna pour through. Get up to the catwalk, we'll get you inside. Вось, карацей, там нас выжившие люди і да халеры жэўжыкаў тут лётае, то бок максімальна небяспечнае месца. Калі лезці туды, то адразу трымаем у плечы. І, ведама, мы... Ля, нас заўважылі. Здаецца, нас заўважылі. Ось там яшчэ адзін. Стэлс. Мы ўжо дасяглі таго ўзроўню, калі аднаго канкрэтнага фантома мы забіваем дастаткова лёгка. Просто рэзка на яго наляцеўшы. Але калі іх некалькі, ну гэта праблема нават цяпер нават для нас. Халера. Таму мы паспрабуем іх абысці. Оба. Турелька зламаная. О, ён там ходзіць. Наш псіхаскоп гэты, ён чым мне яшчэ падабаецца, дык это тым, што ён таксама можа выконваць ролю начнога зроку. То бок вось мы трошки бачым тое, што тут зараз. А калі мы з яго прыбярэм, хопа, і бачна значна менш, асабліва калі ў гэты бок паглядзець. Так, давайте пакрысе лутаць. Нейкі нябожчык у нас. Дзень добры. Дарэчы, хутчэй за ўсё у нас інвентар, ну яшчэ не зусім забіты, але даволі няблага забіты. Так. Там у нас гэта зламаны аператор, бачу, здаецца. Там бачу нейкае смецце, а тут у нас фігарыць полымя. Няблага. Смецце падбіраем, полымя. Ну, хутчэй за ўсё лепш ось там пераскочыць. Кола! Дарэчы, трэба праверыць, зараз будзе
ці працуюць сёння ў нас хуткія захоўванні. Слухайце, туды можна залезці. Я гляджу. А як туды залезці? Трэба неяк вышэй. Давайте паспрабуем. Спецыяльна для того, каб залазіць у высокія месцы, я сабе вось гэткую здольнасць здабыў. Хоба. Хоба, і заскочыў. Шыкоўна. Так, глядзім, можа тут ёсць што залутаць у сувязі з гэтым. Здаецца, тут няма, але там ёсць, бачыце, нейкі масток. Там можа быць што-небудзь карыснае, а тут увогуле ёсць нейкія трубы, па якім можна 100% бяспечна прайсці. Дзень добры. А тут зачынена. Ні халеры не бачна. О, а там я бачу штосьці карыснае ёсць. Так, трубы трэба парамантаваць. Я бачу нейкае штосьці таксічнае. Фу. Та відавочна будзе нас дамажыць. Штосьці яна не надта фіксіцца. Оба, зафіксілася. Хто там размаўляе? Это ты? О, я бачу там скрыньку. Скрынька. Ну, две аптэчкі, гэта не той кап, але тут ёсць яшчэ і нябожчык. Гэта ўжо сур'ёзна. Дзень добры. Fabrication plan. Дае МП гранат. Неблага. Опа-па. Я чую кагосьці. Вітанкі арыгана. Глядзі, як тут прышпільна. Дарэчы, гэта таксама нябожчык. Ну, калі нябожчык, то трэба залутаць. Хоба. Транскрайб. Нейкі код знайшлі, гэта добра. І аптэчка. І яшчэ трошкі смецця. Смецце у нас ужо хутчэй за ўсё будзе зараз спінала разламвацца, таму што смецце да халеры. Ну, яшчэ не зусім да халеры, але ўжо дастаткова шмат. Так, мы знайшлі нейкі новы пароль. Аб гэтым нам паведамляе гульня. Дарэчы, давайте захаваемся і... Так, гэтая гульня ад распрацоўшчыкаў і Dishonored і Prey, і больш таго, мяне гэты самы Deathloop дужа цікавіць, у тым сэнсе, што ён, кажуць, па сваім механікам нават лепш месцамі за Prey. Ну, у сэнсе, не ў сэнсе гэтых самых прапрацоўкі сусвету, а ў сэнсе імерсіўнасці. Таму да Deathloop я таксама дабяруся. Зламаны аператар, але жывы, але зламаны. Не, так яны занадта падобныя, таму што насамрэч у гэтых распрацоўшчыкаў Arkane Studio величезные проблемы. Не просто проблемки, а величезные проблемы. Потому что ось... Ауч. Я подпалился. Пакуль трендзел, давайте схаваемся и полікуемся. Тому что ихняя гульня, яны дастаткова такие, ведаешь, нишевые.
То бок не для ўсіх. Яны аніводныя з іх амаль што, ну, акром хіба што Дызонарадага першага не сталі хітамі, грошай ім даюць няшмат, і ў выніку у іх там все з рук валіцца. І іх апошняя гульня, як та яе, карацей, шосці там з вампірамі, яна атрымалася настолькі дрэнная, што аж капец. Таму у іх просто няма магчымасці там штосьці эксперыментаваць, неяк там шукаць новыя падходы і гэтак далей. Таму гульні сапраўды вельмі падобныя. І адрозніваюцца толькі сапраўды глыбокімі месцамі. Так, гэта ў нас гель, які закрывае глыбокія раны. Глыбокія, шосці я загаворваюся, а штучнай скуры у нас, на жаль, няма. Назвамі. Не, ну не назвамі, не так все дрэнна. У першую чаргу гэта сусвет, то бок сусвет Дызонараду, сусвет Рэю і сусвет Дэслупу, гэта катэгарычна розныя сусветы. Тое, што там вось механікі у межах гэтых сусветаў, яны сапраўды падобныя. Тут пагаджуся. Нам, дарэчы, трэба жэрці ежу. Таму што, па-першае, у нас яе шмат, па-другое, у гульні ёсць ачыўка за тое, каб пакаштаваць усе віды ежы, якія ёсць на Таласе. І калі глянуць глыбей, то гульні ўсё ж такі адрозніваюцца на больш глыбокім узроўні, у тым сэнсе, што халера, дзе ты? Пакусаў нас, пакуль я размаўляў. Рэй у нас пабудаваны вакол сусвету, то бок яны моцна ўклаліся менавіта ў асяроддзе, зрабілі шыкоўную маленечкую станцыю, ну не маленечкую, яна адносна вялікая, але ў тым сэнсе, што гэта замкнутая сістэма, камерны сусвет, вакол якога, ну, ён абсалютна абмежаваны ў тым сэнсе, што вось ёсць ён, а вакол космас, то бок нельга выйсці за яго межы. І вось у гэтых межах яно да халеры прапрацована. Калі мы размаўляем за Дэслуп, то там трошкі іншая сітуацыя, там яно пабудавана вакол часу. То бок там фішка ў тым, што ёсць часавая гэтая пятля. Ці запусцімся? О, запусцілася. І трэба дэтэктыўным чынам скласці пэўную паслядоўнасць падзей і ўжо ад гэтага плясаць, робячы тое, што трэба рабіць. То бок там мы шукаем паслядоўнасць, тут мы проста швэндаемся па прышпільнай станцыі. Вау, колькі ўсяляка. Цяпер у нас тут светла і можна хадзіць без... О, чыпсет нейкі новы знайшлі. Пачакайце, это трэба паглядзець. Нейрамода у нас, дарэчы, да халеры. Трэба будзе падумаць, куды іх укласці, а яшчэ у нас ёсць новыя чыпсеты. Гэта у нас чыпсет павелічаная абарона супраць фізічнага дамагу. Ну, такое сабе насамрэч, таму што нас забіваюць не фізічным дамагом. Мясцовыя жэўжыкі, яны лупашы чым заўгодна, толькі не фізічным дамагом. І сюды павялічвае пашкоджанні па адмечаным варагам.
Таксама трошки лухта, таму што я ж не адключыў, дарэчы, я ж забыўся і не адключыў. У мінулы раз мы подрубілі меткі. Трэба іх выключыць, таму што ў нас тут Immersive Sim. Вось, цяпер файна. Так, мне баліць, я апёк сябе агнём, і да нас ідзе халера жэўжык. Таму зараз будзе боляча. Мінус жэўжык. Але там яшчэ ў нас электрычны ходзіць. Электрычны нашмат больш плотны. О, дарэчы, я бачу станкі. Так. Не забили, не забили. Во, забили. Так. Ён нас трошки шипнув. Дякую, Павлік. Сёння у нас даволі неблагі набор. У якасці вадзіцы у нас квас хлебны. У якасці чагосьці зелёнага агуркі, а ў якасці смаколіка каўбаска. То бок сёння даволі неблага падрыхтаваны. Вось, карацей, мы ачысцілі шлях. Амаль што здаецца. І зараз пойдзем знаёміцца з мясцовымі жыхарамі. Распевучка. Прыгожым голасам трэба размаўляць. Распеўка. Прыгожы голас. Каб всё было як трэ. Так. Дзесьці яшчэ хтосьці жывы. Стелс. Хе-хе-хе. Як мы іх зараз файна забіваем. І ўсё здаецца. Мы вось адсюль мы зараз прыйшлі. Да нічога. 2 цента гэта, вядома, не халеры сабе, але, ну, я думаю, пратрымаюся. Яшчэ штосьці знайшлі. Божуха, ну мы працягваем знаходзіць усялякае карыснае. Менавіта чыпсетаў іх аж неяк піпец зашмат. Не чыпсікі, а чыпсеты. Так, яшчэ нам... А вось гэта у нас дзверы ці не дзверы? Дзверы, але зачыненыя. Чыпсікі. О, арыгана таксама стрыгерылася. Так, гэта у нас што? Сінтетычны матэрыял. Вітанкі, вітанкі. Падрамантуй нас, калі ласка. Добрага роудкрафту. Поспехаў. А мы тут працягнем лутацца. Тут па ўсялякіх гэтых палубах хутчэй за ўсё шмат чаго цікавага будзе. Гэта што? Карга-ліфт контрол. О, глядзіце, працуе. Можна і скокаць, можна карыстацца ліфтом. Тут у нас, я бачу, цэлая турэлька. Але турэлькі нам не сябры, на жаль. Так, там у нас што? Габа. Ёсць што смачнае? Так, нам вось туды. А яшчэ можна сюды. Вітанкі, вітанкі. А, ну яны пазней, мабыць, адкрыюць.
Мы пакуль што яшчэ палутаемся. Ням-ням-ням. Эть. Тут у нас закрытое, зломанное. Тут у нас что-нибудь есть? Не, здаецца, няма. А вось адсюль мы прыйшлі. Так, яшчэ вось у нас есть скрынька некая. Бяром. Ну, здаецца, все залуталіся. Хіба што вось у тым... А тут што ёсць? О, і тут турелька, глядзіце. Турелькі, дарэчы, нам спатрэбіцца. Тут зараз будзе місія ў тым, каб абараняцца. І для таго, каб абараніцца, нам трэба пэўным чынам будзе расставіць турелькі. Давайте яшчэ тут паглядзім, палутаемся. Як можна гэтую халеру выключыць? Шчыра кажучы, не ведаю. Бачу. Хопа, синтетичный материал. Лутанули. Ну, здається, все. Все інше ми тут уже залутали. Здається. А, во, яшчэ нябожчык. Божухна. Позалазили ў нейкія далёкія месцы і паміралі там. Нельга было больш зручна неяк памерці. А, у яго яшчэ і няма ні халеры. А, мы яго ўжо лутанулі? Сур'ёзна? Ай-яй-яй. Так, вось там яшчэ можа штосьці быць, глядзіце колькі. Але там і нейкая атрута. Складана, як сюды залезці? І атрута, і цёмна. Тут мы ўсё заляпілі, але можна яшчэ вышэй залезці. А, і у нас ліхтарик сіл, скотиняка. Будучыня геопарсете. Ліхтарик разраджаецца за некалькі секунд. Не, ну прыгоженька. Гульня выглядае піпец як смачна. Толькі вось ліхтарыкі гаўно. Так, тут нічога. На той палічцы нічога. Там, здаецца, таксама нічога. Тут скрынька. Аптэчачку бяром. Там ужо палутана. Здаецца, ўсё? Так. У гэтым пакойчыку мы забілі 2 мімікаў. І, здаецца, ўсё, што маглі, залуталі. Окей. У гэткім выпадку ідзем да станкоў. Все наше залутанае трэба перапрацаваць. У нас зноўку кірыліца. Вітанкі дэкамацу. Сёння у мяне смачны хлебны квас, каўбаска з пепероні і агуркі. Вітанкі пані Тацяна. Вітанкі ад нас і добрага здароўя. Так, што яшчэ мы можам перапрацаваць? Яшчэ, хутчэй за ўсё, трэба частку вось гэтай халеры перапрацаваць. Добра, жарэм. Агурок пайшоў.
Аркадыю паглядзеў, вядома, у цябе змешаныя пачуцці. Як табе менавіта пераваратні? Так, давайте паглядзім, колькі ў нас усялякага смецця ў кішэньках. Ну, дарэчы, у нас неяк мала металу. І абсалютна няма экзатычных матэрыялаў. А чаму? Пачакайце, а чаму няма экзатычных матэрыялаў? У нас ж былі рэшткі гэтых самых мімікаў. Няўжо іх так няшмат? Дзіўна, дзіўна. Штосьці не так. О! Яшчэ нейкая смецціна. Навядзем трошки парадку. Яшчэ гарыш, божухна. Нам трэба зрабіць штучную скуру сабе. Я ж забыўся. Ну, сюжэт там такі. Больш як завязка. Гэта факт. Я ж кажу, асноўнае, што мне спадабалася, это менавіта пераваратні. Во, вось гэта нам трэба. А тое, што нічога не зразумела, гэта таксама плюс. Ну, вы ж мяне ведаеце. Трэба, каб гэты самы сусвет быў вакол таемны, каб можна было разбірацца і выдумваць сабе усялякае рознае. Таму тое, што незразумела, гэта для мяне, як заўжды, плюс. Так, што мы можам перапрацаваць? Куды можна кінуць гранату, каб здабыць металу? Нам патрэбен металабрухт. О, яшчэ штосьці валяецца, божухна. Яшчэ ключ знайшлі. А! Шо? Дзе мы апошні раз захоўваліся? Вы, бляха, сур'ёзна? Капец. То бок уся тая дробязь, якую я зараз палутаў, яна зноўку ляжыць там, дзе ляжыць. Халера. Таму што мяне забіў зламаны электрашчыток. Кайфы, кайфы. Паважаю, так бы мовіць. Не, хутчэй за ўсё, гэта нават не лянота, гэта проста катэгарычна маленькія бюджэты. Просто жудасна маленькія. Так. Слабавата будзе. Так, яшчэ нейкая лухта. Трэба штосьці перапрацануць, таму што калі у нас не будзе нейрамодаў, гэта адно, а вось калі не будзе набойчыкаў, гэта зусім іншае. Усё сышло на Кейджа, магчыма. Ёсць такая, так бы мовіць, імавернасць. Альбо ўвогуле, ну проста па Кейджу нельга сказаць, што ён там удзельнічае выключна ў высокабюджэтных і за вялікія грошы.
Мне здаецца, што ён вось далучыўся да максімальна аматарскага пачатковага ўзроўню фільму амаль што бясплатна, як на мяне. Так, а калі перапрацаваць турэлькі зламаныя? Яны ж усё адно зламаныя. Давайте куды-небудзь сюды поставім. Ёсць у нас яшчэ тут турэлькі? Опа, а гэта што? О! Да вот гэткая сістэма ёсць, прышпільна. Окей, давайте паглядзім, ці перапрацуецца турэлька. Ух! Слухайце, перапрацавалася. І нават нібыта няблага матэрыялаў здабылі гэткім чынам. Всё подобрали. Окей, теперь зноўку перапрацоўваем усю лухту. Так. Теперь у нас 4 ключа. Яшчэ вось гэта. Давайте глянем, дарэчы, вось у нас тыфонскіх органаў, тыфонскіх тумараў. Вось іх карацей 16 штук. Чаму з гэтага мы атрымліваем зусім няшмат карыснага? Менавіта гэтых самых экзатычнай матэрыі вось гэтай вось. То пытанне. Ну ты, вядома, параўнаў. Маленькія бюджэты, яны по-рознаму маленькія. Тое, што зараз лічыцца маленькім бюджэтам, ну то бок першы чужы, там быў невялічкі бюджэт, але маленькім яго цяжка назваць. Яны сабе літаральна будавалі усялякія дэкарацыі, адбудоўвалі лютыя. Для ўжо з маленькім бюджэтам нават гэтага няма. Так. Нам зноўку трэба палікавацца. Бляха, выбачаюся. Нам патрэбна штучная скура. Дзе яна? А, вось я наш кожух. Так, вось. О, палікаваліся, божухна. Поджараем усё. Жарем лапшу, чипсиги, бананы, всялякае рознае, а яшчэ штось я хацеў зрабіць. Я хацеў вось гэта распалавініць. Опа. І одну частку перапрацаваць, таму што нам не трэба столькі рамонтных. Зараз ось мы адрамантуемся. Макс. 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 І вось гэтую на 22 перапрацуем. Гэта. У нас добра пайшлі, дарэчы, вытрачацца мана-поушаны, вось гэтыя псі. Трэба ўжо пачынаць іх крафціць. О, бачце, адразу 5 адзінак металу. Зараз мы наробім набойчыкаў да халеры. У нас амаль што няма набойчыкаў на пісталет.
і трэба трошки яшчэ набойчыкаў да шатгану. Мы цяпер можам рабіць сабе пенагарматы, від танкі беляшык. І, дарэчы, вось гэтыя тэфонаўскія гранаты таксама можам рабіць. Дарэчы, Арыгана мае рацыю. Мы моцна прамацаваліся ў іншапланецяніна. Таму мы жудасны чалавек насамрэч. Нягледзячы на тое, што мы трошкі перайшлі да пацыфізму, усё адно мы да халеры жудасныя. Яшчэ нам трэба набойчыкі да пісталету. Вось. Оп. «30 і яшчэ 30. Усё, мы добра падрыхтаваныя. Так, захоўваемся, каб не вось гэта вось. Вітанкі. Так, нас прапускаць не хочуць, трэба залезці вось адсюль. Не патрапіў трошки. Так. О, адкрылі. Дзякую. These PP-N8s might as well be water pistols for all the good they do. Да нармальны пісталет. Все нармалёва, я ім столькі мімікаў забіў, ты б бачыў. Так, ось сюды можна відавочна ўлезці. Тут да халеры ж карыснага, адпаведна, гэта ўсё нашае. Thank Thanks you for for saving rescuing Rani. Officer Chaudhry. There's bound to be others. She's... We need to help as many of them get She's to safety alright, as we isn't she? can. Карацей, якая тут сітуацыя? Тут у нас сабраліся некаторая колькасць выжыўшых, у тым ліку тыя, каго мы Dr. Igwe выратавалі. is blessed. It was fortunate you came along when you did. І тут у іх побач, вось, у Thank you for наступнай... saving Officer Chaudhry, Dr. Yu. Да цішэй, She's калі told ласка. us of the telepaths. Можа вас пазастрэльваць, каб вы менш трындзелі. На суседняй палубе, вось у нас гэта карго-бэй А там вось карго-бэй Б. Туды трэба прайсці, каб выжыць, але на карго-бэй Б у Yes, Dr. нас... Stephen Igwe Remmer was during the floating first in a stages of cargo the crate attack. outside the ship. I'm glad you were If he able to stayed save there, he might Rani. have survived longer than any of us. Слухай, ты, можа, цішэй трошкі. На карго-бэй Б у нас да халеры злых тифонаў. У тым ліку, дарэчы, ткач. Давайте паглядзім, можа, каго паскануем яшчэ. Гэта звычайны. Там быў тэрмальны, мы яго скананулі. Ось Арыгане смешна, а у мяне яны ўжо раздражняюць. Я ўжо трошкі засмучаны тым, што абраў шлях пацыфізму. Хутчэй за ўсё, зараз мы ім будзем што-небудзь прастрэльваць. Насамрэч, як вы можете заўважыць, я тут трошки арыентуюся. Гэта таму, што па-за стрымом я ўжо тут прабегся дзеля ачывачкі адной, і па-за стрымом я іх усіх ужо знішчаў. Але, ну, зараз мы будзем іх усіх ратаваць. Таму што, зноў ж такі, ёсць ачывачка прайсці гэтую місію, не згубіўшы аніводнага з гэтых доўбняў. Мы будзем гэта намагацца сёння зрабіць. Нам трэба будзе адкрыць вось гэтыя дзверы, пусціць сюды да халеры мімікаў, і пры гэтым, каб ніхто не памёр. Таму гэта будзе жосць. О, вітанкі пані. Гэта космас, мы з таго боку падляталі. Гэтую пані мы, здаецца, нават луталі. А вось там у нас сейф, у які я не заглядаў.
Так, гэта ў нас таксама космас. Ну, Рэган, я ж тлумачу, гэта Immersive Sim, Thanks for getting яны Chandra back to us. She's рэалістычныя still ў rattled. першую чаргу. Says if То бок і іх сэнс у тым, каб God, did it? ты заткнешся ці не. Just made another one of those things, like it pulled it right out of Enoch's corpse. Corp. If you hadn't come along, I'd still be at their mercy. Dr. Yu, Thank you. again, I want to thank you for the timely Being rescue. controlled by those things. Ось, до речі, той же вже кого ми врятували. Watching myself. Доктор But my Ігве. Dio, voice- Igwe. My Your voice was brother, Alex, buried brought me inside to the me. station to head up I neuromod wanted to research. scream, but I Боже, couldn't. на мені I так не felt подобаються like I was люди. drowning. Яни триндять і триндять. Myself. Триндять і I heard that триндять. some of the other security officers, Stieg, Lemma, Could make better use of it. they didn't make it. There's still hope. There must be. Забій зяпу, калі ласка. Боже, як з гэтым жыць? Не ўсе Immersive Sim такія, не. Я не кажу, How што did яны this все all такія. Я кажу, што найлепшыя з іх гэткія. I thought. I don't know what I thought. It's good to see you. Is TranStar mounting a rescue operation? У тым сэнсе, што яны I was in забалансеныя. fuel storage Файна. when the fire Максімальна broke out and рэалістычна. everyone began running. Гэта ў тым ліку тычыцца і They weren't персанажаў. running from the fire. It was these shapes. Боже, все, я иду отсюда. Яны мяне задралі. Хоч падыхаем. У жыцці яркіх персанажаў у нас не тое каб шмат. Асабліва гэта тычыцца вось гэткіх калектываў. Гэта ну тыповы навукова-даследчы калектыў. Усе да халеры эгоістычныя, трошкі дзёбнутыя і непрыемныя наогул. То бок я як чалавек, які працаваў у гэткім калектыве, магу засведчыць, што піпец як рэалістычна. Не, ну яскравыя персанажы тут ўсё ж такі ёсць. Напрыклад, вось та ж самая Chief of Policy, ось гэтая, як та яе, Даніэла Шоу. Яна кайфовая. І плюс, дзякуючы вось гэтай дэтэктыўнай гісторыі вакол яе каханай, If only I Отшивается could have живой. put out the fire. It's contained, but I could have done more. Опа! Што я даведаўся яшчэ? Вось памятаеце, я распавядаў пра спідран, які паглядзеў. У гэтым спідране я заўважыў, што жэўжыкі проста б'юць па вось гэтым халерам і яны адчыняюцца. Як выявілася, у гэтых халерах у нас, ну фактычна, і гэта як у сталкеры былі схованкі. Гэта літаральна схованкі з лутам, дзе хавалі сваю здабычу гэтыя самыя кантрабандысты. Вось мы здабылі нейрамодзік. Кайфова. І здаецца, літаральна ў кожнае такое штосьці схаванае, і ёсць ачыўка за той, каб знайсці ўсе. А гэта піпец колькі, я вам скажу. Калегі цікавы, яны, вядома, ёсць, але для таго, каб зразумець, што калега цікавы, трэба з ім доўгі час папрацаваць. Амаль што ніколі не бывае такога, што вось адразу пачынаецца з таго, што о, гэты чалавек цікавы, я з ім буду сябраваць. А вось з гэтымі жэўжыкамі у нас няма магчымасці доўгі час паразмаўляць. Яны хутка будуць паміраць. Ну, вядома, мы будзем намагацца рабіць, каб яны не памерлі. О, дарэчы, я знайшоў праход. Але доўга мы з імі швэндацца, вядома, не будзем. Каб расчысціць праход, трэба будзе скарыстаць гранатку. Оба.
Зараз будем лутаться. Захоўваемся. Ова. Дзень добры. Што у вас тут смачнага ёсць? Оба, смачненько. Оба, смачненько. О, яшчэ одна турелька. Слухайце, гэтак пойдзе і нам не трэба будзе ўвогуле іх рабіць. У тым сэнсе, што ў нас зараз будзе квест ад мясцовай лідаркі выжыўшых. І гэты квест будзе пра тое, каб знайсці гэтую самую божухна. Чарцёж, карацей. Менавіта турэлік і накрафціць іх. Не, так я ж кажу, у нас будзе зараз заданне про тое, каб накрафціць ось на станку турэлік. Спачатку знайсці чарцёж, потым накрафціць. Але у нас ужо добра гэта ідзе, у тым сэнсе, што ужо ёсць 3. Так, а сюды як пралезці можна? Тут таксама я бачу скрынькі, я хачу іх забраць. Тут только адтуліны ў столі няма. А як туды пралезці? А, гэта, мабыць, звонку трэба вось туды будзе неяк залезці. Гэтае в акно, мабыць, адкроецца. Нягледзячы на тое, што турэлькі нас не любяць, мы ўсё адно з імі будзем мусіць працаваць. Don't know if Dr. Igwe is lucky to be here or not. Might have been safer in his crate. Дарэчы, як вы можете заўважыць, як вы можете пачуць доктара Ігвы, якога мы ўратавалі, насамрэч ніхто не любіць. Таму што ён, як і мы з брацельнікам, не надта прыемныя людзі. І з улікам таго, што здарылася на нашай станцыі, якой мы кіруем, людзі да нас ставяцца не той, каб добра. Але, мы хоч чымсьці карысныя, а доктар Ігвы нават гэтага не можа неяк штосьці зрабіць. Так, скрынька. Спалены дыск. Нататачка нейкая. У нас, дарэчы, знойдзены нейкі гэты самы пароль. Вірамоды 4 штукі. Dr. Igwe. Figures he'd survive. Dumb luck, I suppose. Ну так, dumb luck. So you came all this way, only to get back into Talos? Only way in is through the door to Cargo Bay B, which is filled with those creatures that your brother insisted couldn't escape confinement. Kind of like you. I'm the only one with the code. Okay. It's yours if you can help us secure the firepower we should have had when assigned here. The Eradicator fabrication plan. My men told me power's been restored to the Fabricator. That was you, wasn't it? Так, гэта I я was зрабіў. quick to underestimate you, Doctor. That means all we need is the turret fabricator plan. There's one in the safe in the security office, but the hull breach puts it out of my reach. Still, if you have a suit and are up for another walk, we could really use the additional firepower. Okay. Look, I don't know what you're planning, Morgan, but just remember, the only thing that matters is how you treat the people that are still alive. Калі вы не пазналі, гэта тая дзяўчына, якую мы ўратавалі ў Грынхаусе. Там у нас было 3 чалавекі, якіх мы Any luck with раскалдавалі. those turrets? І вось адна з іх зараз There must be a way нам to get some дапамагае. turrets online. Карацей, мы атрымалі нейкі код, і мне здаецца, гэта код ад таго сейфа, які у космосе там лётае. Таму зараз мы будзем вяртацца ў космос. Яшчэ раз паўтаруся, што мы зараз робім. Вось мы на Cargo Bay А. Нам трэба праз Cargo Bay Б зайсці у Талас, які зараз заблакаваны, таму што наш брацельнік усё заблакаваў.
О, пабудавалася. Не яшчэ. Ну, але ўжо прыгожа. І ў нас зноўку ў кішэнях да халеры смецця. Ну так, вядома, гэта лут. Вось гэта, вось гэта, гэта мой сорам. Гэта набойчыкі да лазернай пушкі, якую мы так дагэтуль не знайшлі. Я ўжо распавядаў на папярэдніх стрымах, калі гэта было, чаму гэта было, але мы гэтую пушку гармату стрэльбу абавязкова забярэм. Так, перапрацоўваем. О, смаката. Так, ну шо, полезли зноўку ў космас. Так, яшчэ заскочыць туды божухна. Поехали. Захоўваемся. Я, дарэчы, так і не праверыў, ці працуюць хуткія захоўванні. Вось мы там захаваліся, перайшлі сюды і такі F9. О, захаваліся. Хуткія захоўванні сёння ў нас працуюць. Што нам трэба зрабіць? Ну, вось пасля таго, як пройдзем гэты эпізод, разблакуем станцыю, абараніўшы ўсіх чалавекаў, трэба будзе разблакаваць ліфт і знайсці лазерную гармату. Гэта ў нас так, аддаленыя планы на наступныя стрымы. Так, тут мы ў мінулы раз, дарэчы, ляцелі хуценька-хуценька, таму што нам трэба было ўратаваць таго доўбня ігвы. А зараз мы можам спакойна агледзецца і палутацца. Палутацца гэта дужа важна, таму што тут, акром усяго, ёсць некалькі нябожчыкаў, якія лётаюць. Зараз без маркераў іх будзе цяжка знайсці, але мы абавязкова знойдзем. І, вядома, будзем збіраць усялякае смецце. Маркеры для слабакоў. У нас тут жывы сусвет, будзем па хардкору ўсё рабіць. Слухайце, я не ведаў, што тут ёсць такія скрынькі. Пачакайце, гэта ў кожным чоўне ёсць. Давайте паглядзім. Не, у гэтым няма, бачце. Так, зараз яшчэ ліхтарык пагасне. Не ва ўсіх чоўнах гэта ёсць, але ў некаторых ёсць. Так, гэта што за кавалачак смецця? Бярэм. Без ліхтарыка, дарэчы, лепш бачна, што можна злутаць. Так, там яшчэ штосьці ззяе. А, вось тут таксама, бачце, ёсць палічкі з чымсьці смачным. Хе-хе-хе, лутаем, лутаем. Так. Во, там яшчэ штосьці бачу. Трэба уважліва глядзець наўкол, каб нас не схапілі за сраку крышталоіды. Так, тут палічак не бачу. А тут можа быць. О, вау! Бярэм, бярэм. Кайфы.
Так, оп. Гэта у нас крышталоіды. Мало таго, што яны непрыемныя, дык яшчэ і радыяцыяй б'юць, таму трэба іх знішчаць асцярожна і пажадана з дапамогай нашай спецабілкі тэфонаўскай. Таму што калі вось у гэтую халеру, бачыце, вось гэтая халеру, якую я зараз цэлю, калі па ёй стрэліць са стрэльбы, яна разламаецца на шмат вось гэткіх палымяных жэўжукаў, якія будуць нас атакаваць. Але калі я бахну кинетычным ударам, гэтыя палымяныя жэўжыкі таксама адразу згараць. Пэў, і нікога не засталося. Не той, каб надта эканомна ў сэнсе дзесьці яшчэ. Ай-яй-яй. Дзе яно яшчэ? Давайте отляцім. Уже так у паніцы. І развернемся. Так, нас трошки заўважылі гэтыя жэўжыкі. Крышта халера лоіды. Гэта ў нас такія тэфоны камікадзе. Як я зразумеў, іх найлепш забіваць, стрыгерыўшы вось гэтым лялькавым арбалетам. То бок яны кідаюцца на то, шо? Шо? Халера, гэта ткач. Так. Пакуль мы соўкаліся там унутры, сюды прыляцеў ткач. Окей. Кайфовенька. Ось, дарэчы, добра, што я вось гэтак у паніцы адляцеў трошки далей, таму што інакш ён бы схапіў нас і пабіў бы. Дарэчы, бачу нябожчыка, якога варта залутаць. Трошки вышэй палезем. Гэтых нябожчыкаў тут непадалёк раскідана шмат, але вось праз тое, што ў нас адключаны маркер, іх збіраць будзе трошки цяжкавата. Спакойна, спакойна. Хоп, тармазім. Дзякую. Таму што шукаць цёмныя плямы ў цёмным асяроддзі дастаткова цяжка. А, вунь там яшчэ. Так, смецці падбіраем, падбіраем. І уважліва глядзім наўкол, каб вось гэтая халера да нас не падышла. Няхай яны там удалечыні лётаюць. Так, і вось якая у нас зараз праблема. Ткач. Захоўваемся і ўзгадваем, як яго біць. Ткачоў біць трэба з дапамогай нульвейв гранат. Таму што гэтыя нульвейв гранаты здымаюць з яго вось гэтую тканінавую броню, і тады яму можна біць. Ну, тут усё ж такі яно значна больш глыбока прапрацавана ў параўнанні з Dead Space. Dead Space, дарэчы, таксама прышпільны камерны, але яно і блізка не гэткая халера. Дзе ён там схаваўся?
Вось гэтыя крышталоіды, карацей, трэба спачатку... О, ён аднавіў броню. Спачатку трэба будзе забіць крышталоіднае гняздо. Але праблема ў тым, што ён таксама можа выклікаць крышталоідаў. Давай, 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 аднаўляйся, здольнасць. Давай, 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 давай. Будзем лупашыць яго па-тэфонаўскі. Шо гэта? А, ён нас напужаў. Всё? Нармалёва. Залупашылі. Гэта было небяспечна, але мы далі рады. Капец, тут усё ў мясе. Трэба знайсці будзе яшчэ яго рэшткі, каб палутаць. Вось, вось нейкі кавалачак. Дзякую. Уівер. І вось у нас сейф. Дарэчы, мы калі там соўкаліся... О, во-во-во. Тут яшчэ была пані. Лётала. Але ў яе нічога няма ў кішэньках. Так, сейф. Зараз паглядзім ввогуле, ці той гэта сейф. Той, сапраўды той. 3, 1, 1, 7. І у нас тут чарцёж і 2 нейрамоды. Божух, наколькі у нас нейрамодаў. Keep an eye out for materials to build them. Schematics half the battle. Once they're built, though, I can't wait to see what they do to our new friends. Нас ужо заклікаюць ісці туды. Не. Выконваць місію, але мы спяшацца не будзем. Мы спачатку яшчэ тут палётаем, паглядзім. Можа, што тут утануць можна будзе. Што найменш, я памятаю, што тут да халеры яшчэ нябожчыкаў ёсць. О, дарэчы, можна дачакацца сонца, і тады будзе значна прасцей іх шукаць. Як і ў мінулы раз. Калі мы лёталі без маркераў, мы дужа-дужа захапляліся сонцам, у тым сэнсе, што яно сапраўды дапамагала. Так, некае смецце. Гэтая гульня да таго прапрацаваная, што тут нават сонца карыснае. Во, глядзіце. Мы павярнуліся да сонца, і цяпер ўсё нашмат лепш бачна. Давайце пільна глядзець. Можа, заўважым кагосьці нежывога. Так, гэтага мы ўжо луталі. Карга-бэй-бэй, куды мы зараз пойдзем. Ну, без маркераў зусім цяжка. Давайте захаваемся і паляцім вось у той бок. Тут мы бачым гейт, які відавочна закрыты. А можа тут що ёсць? Давайте, що гэта за скрыня лётая? А, ну глядзіце, нейкая скрыня сапраўды лётая. Хопа. Бярэм, смачненька. Вось у нас гейты, якія хутчэй за ўсё, бачыце, яны зяюць чырвоным, гэта значыць, што яны закрытыя. Так, гэта што лётае? А, гэта кісларод лётае.
Ой, глядзіце, там штосьці прабітае і адчыненае. Давайте зазірнем. Бляха, як прыемна даследаваць гэтую халеру. А, дык гэта ж Hardware Lab. Слухайце, гэта ж тое месца, дзе мы ўпершыню выходзілі ў космас і залеталі вось туды, там луталі картку доктара Гальвані. Гэта літаральна тое месца, але зараз яно відавочна заблакаванае, таму што зараз уся станцыя заблакаваная. Хоба, бачце? Security Lockdown. Гэта тое, што зладзіў наш брацельнік, калі мы ўлезлі ў Deep Storage. Кайфовенька. Так, вось гэта мы палуталі, так? Так, гэта палутана, а вось там яшчэ штосьці. А, ну гэта... А гэта наш першы нябожчык. Першы чалавек у космасе, якога мы лутанулі. Таксама палутаны. Харызма Шоудан? А гэта у нас, дарэчы, шаноўная, трошки велікотка. Таму што Шоудан гэта назва штучнага інтэлекту з серыі гульняў System Shock. Гэта у нас галоўная антаганістка Шоудан. Бачу нейкую скрыню, якая можа быць чымсьці забітая. Дзень добрый. О, я чую, хтосьці там размаўляе. Мы бачым наш цень. Дзякуючы гэтаму мы лепш адчуваем маштабы гэтага месца. Так, тут нічога карыснага не бачу, на жаль. Окей, тады будзем вяртацца. Таму што яшчэ не хапала, каб мы згубіліся. Зараз сонца пройдзе. І мы патрапім у бяду. Бачце, гэтае месца, асветленае сонцам, нашмат больш такое зручнае ў сэнсе даследавання. Там яшчэ штосьці лётае. Божух, наколькі тут усяго усялякага. Так, гэта, дарэчы... Стой. Вось гэта у нас рэшткі аператара. Іх, хутчэй за ўсё, таксама можна залутаць. Хто размаўляе ў вакууме? А, у гэтым сэнсе, ну так. Ну тут насамрэч цяжка знайсці ці то хіба, ці то яно таксама прапрацоўка, у тым сэнсе, што гэтая размова ў вакууме, гэта можа быць тое радыёрэха, якое мы ловім нашым прыёмнікам, таму што у нас таксама ёсць прыёмнік, які аўтаматычна ловіць усё, што наўкол адбываецца. І з улікам таго, што гэта ў нас размовы, якія размаўляюць робаты, з улікам гэтага, то, магчыма, менавіта радыё. О, божухна, яшчэ штосьці знайшлі. Колькі тут усяго! Я ў шоку. І яшчэ бачу нейкі кавалачак смецця. Ідзі да мяне, кавалачак. Вітанкі чыфіверсы. Дзякую, што завіталі. Дзякую, Арэгана, што спаліла гэтых. Таксама, гэта ж таксама штучны інтэлект, з якім мы вымушаны змагацца.
Ну так, так. Ох, все. Твердая земля. Космос да таго цікава прапрацаваны, што вось калі вяртаешся ў нармалёвае асяроддзе, такі о, божух, на мяне не круціць. Все як трэба. Класічная ВСД працуе. Так, давайте перапрацоўваць усё смецце, якое знайшлі. Пэнк. А яшчэ вось гэта і вось гэта. І яшчэ у нас, блин, у нас 10 паляўшэнняў да зброі. І 18 нейрамодаў. Божухна. Трэба будзе з гэтым зараз разабрацца. Асабліва з улікам таго, што бойка будзе цяжкая. Так, колькі у нас тут накапала? Да халеру усяго, асабліва хіміі. Давайте паглядзім, колькі каштуе зрабіць турельку. Сайко... Шотган... Во. Портабл турет, 3 металла, 3 хіміі. Мы можам зрабіць... Да халеры, калі коротка. Нават калі не ўлічваць тое, што ў нас ужо ёсць 3 штукі готовыя. Так, давайте залезем у нейрамоды. Не, спачатку захаваемся, а ўжо потым. Так, 18 штук нейрамодаў. Гэтак шмат у нас яшчэ не было. Давайте глядзець, што мы можам прамацаваць. Тутака. Броню. Ну, шчыра кажучы, броня гэта не для стэлсу. А я нагадаю, мы ў асноўным стэлсавік. Нам, як стэлсавіку... Блин, так хочацца міміка 3-го ўзроўню бахнуць. Я нагадаю, што калі мы возьмем міміка 3-го ўзроўню, то мы зможам ператварацца ў складаныя рэчы, у тым ліку у турельку. То бок у турельку мы ўжо можам ператварацца, а вось тутака мы можам ператварацца ў аператара. То бок вось гэтыя роботы, якія лётаюць, якія нас лікуюць, мы можам ператварыцца на аднаго з іх і пралецець куды заўгодна, таму што аператараў тыфоны не чапаюць. У дранічак ізі арыгана. У якую заўгодна ежу мы маглі ператварыцца ўжо на першым узроўні мімікавасці. І ў чыпсікі таксама. Ну, мы ўжо тут все паз'ядалі, але зараз я магу прадэманстраваць. Мне здаецца, у кішэньцы штосьці ляжыць. Вось давайте глядзець. Чыпсікі, вось чыпсікі. Веганскія чыпсікі, давайте іх. Не-не-не, дроп. Оп, выкинули чипсик. И оп, мимик. Оба. Son of a bitch! Опа-на. По-першае, мы чипсик. По-другое, як вы можете заўважыць, наши хаўруснікі чалавекі, калі яны пабачылі, што мы можам карыстацца тыфонаўскімі здольнасцямі, яны супраць нас адразу сталі. Карацей, мы зараз мусім выйграць бойку, пры гэтым не карыстаючыся здольнасцямі тыфонаў. Цікава. Так ён не пачаў жраць чыпсікі, ён пачаў шмаляць па мне з пісталета. Калі па чыпсікам шпуляць з пісталета,
Ну, будзе бяда. Карацей, дзіўны іншал, ну тут пагаджуся. Карацей, для гэтай бойкі, відаць, нам спатрэбіцца чалавечыя здольнасці, а канкрэтна комбат-фокус. Гэта фактычна суперздольнасць чыста чалавечая, і комбат-фокус у нас запавольвае час. Я думаю, нават варта будзе яму прамацаваць двойчы. Гэта да халеры карысная рэч. Можа яго ў столю прамацаваць? Не будзем у столі прамацоўваць. Во, комбат-фокус. Нам тут распавядаюць. Гэта фактычна адзіная здольнасць, якая сапраўды дазваляе чалавекам неяк супрацьстаяць мімікам, тэфонам. У тым сэнсе, што ось. Глядзіце, як яна працуе, то бок ось мы ідзем, і так хоба! Час запаволіўся, усе запаволіліся, і мы такія бух, з драбавіка ўсім па галовах пастралялі, і ўсе памерлі. These TranStar PPN-8 pistols are mostly for show. Дуже карысная рэч. Супраць усіх. Так. Давайте яшчэ паглядзім, мне здаецца, варта паглядзець чыпсеты. У тым сэнсе, што ў нас іх проста да халеры. Можа, мы забыліся штосьці карыснае. Во, куды яшчэ трэба бахнуць нейрамоды, вось сюды. 2 дадатковыя чыпсеты ў псіхаскоп. Чыпсеты гэта фактычна як амулеты ў Дызонарадзе. Яны не кардынальна, але змяняюць той, як мы гуляем, то бок сапраўды чымсьці дапамагаюць. І з дапамогай іх можна літаральна будаваць пэўны білд. Так, давайте глядзець. Critical range ключом лухта. Damage ад супер цяпла. Ну, такое сабе. Калі псіметр пусты, выкарыстоўваем здароўе замест маны. Вось гэта можа спатрэбіцца. Мабыць. З іншага боку, калі падчас бойкі мы пачнем выкарыстоўваць здароўе замест таго, каб проста скарыстацца мана-поўшаным, ну, гэта можа быць трошкі не тое, што трэба. Павялічвае пашкоджанне ад усіх псі-атак. Вось гэта дакладна нам трэба. Забіўшы тэфона, ёсць шанец накласці жах на тэфонаў побач. На такое сабе. Рамантуем хутчэй. Большае пашкоджанне па адмечаным. Такое сабе. Тут мы глядзім. Гэтых чыпсетаў у нас трошкі менш. Змяншае пашкоджанне ад лазерных атак. Мы ўжо над гэтым ржалі. І ад фізічных атак таксама не той, каб трэба. Нармалёва. І ў нас яшчэ 5 нейрамодаў. Магчыма, варта прамацаваць нашу ману. Што яшчэ ў нас тут ёсць? Гэта пра ежу, гэта медкіты паляпшаюцца. Такое сабе. Рамонт. На пачатку я збіраўся актыўна карыстацца рамонтам, таму што рамонт, ну, карысная халера, але мы ўпэўніліся, што яно не так карысна, як магло бы быць. Паўсюль можна пралезці іншымі шляхамі. Давайте лепш... Ну, зараз гэта не патрэбна, стэлс.
Але можа потым спатрэбіцца. Ось зараз, магчыма, варта было прамацаваць зброю, але ў нас не хапае аднаго нейрамода. Дарэчы, я зусім забыўся. Памятаеце, чаму мы ў мінулы раз не скарысталі гэтыя нейрамоды, якія зараз скарысталі? Не памятаеце, я нагадаю, таму што калі мы іх скарысталі, да нас прыйшоў кашмар. Я адарваў нам галаву. Я спадзяюся, зараз гэта не здарыцца. Але хто яго ведае? Так. Давайте збіраць турелькі. Так. Ой, мяне тут не было, ні халеры сабе. І тут мяне не было. Божух, наколькі тут луту. Гэта ж капец. Вось турелька. Як я разумею, нам трэба менавіта вось гэтыя вароты. These TranStar PPN-8 pistols are mostly for show. They don't do much against the attackers. If the Шановная, Eradicator turrets, we have a может chance. вы адсюль Doctor, здрыснеце? were you up in crew quarters? Have you seen any sign of my wife, Nicole? Last I heard from her, she was on her way there. If you find her, can you help get her here? The thought that she may have become one of those creatures. I'm sorry, Doctor, that was out of line. Forgive me. Ага, мы здабылі яшчэ адзін квестик, знайсці жонку Жэўжыка. Ніколь Хегюэ. Ну, ты не надта спадзявайся. Хутчэй за ўсё яна ўжо не надта гэта самае, не тое, каб надта жывая. Але, опа, можа, што і ёсць. Дзе ў нас яшчэ былі турелькі? Калі я не памыляюся, тут дзесьці 3 турелькі мы знайшлі. А дзе мы іх знайшлі? А, вось яшчэ адна. Чым яшчэ мяне ўражвае гэтая гульня, дык гэта прапрацоўкай механікі станцыі. Зараз пакажу, што маю на ўвазе. Вось тут у нас ёсць. Дарэчы, падрамантуемся. Вось гэта у нас карга-бэй. І у нас тут усялякія вадкасці, якімі забіваюцца вось гэтыя чоўны. У тым ліку паліва відавочна, якое вось гарыць, і вось гэткімі трубамі ідзе, як я разумею, гэта штосьці ахаладжальнае. Карозів. І ўсе гэтыя трубы інтэрактыўныя, у тым сэнсе, што калі я зраблю ось так, тая халера, якая ідзе па трубах, яна мала таго, што выльецца, дык яшчэ і будзе нас дамажыць. І ўсё гэта трэба будзе рамантаваць з дапамогай пенагарматы. Тое, што пенагарматы тут гэтак распаўсюджаныя, зусім не дзіўна, таму што яны сапраўды карысныя. Яны дужа дапамагаюць у гэткіх умовах. Хуценька можна пафіксіць якую заўгодна праблемку. Так, дзесьці у нас яшчэ была турелька. Шо? Шо адбылося? Нас хтосьці заўважыў? Шо ты на мяне глядзіш?
Що ти на мене глядиш? Ой, який пригажунчик. Можем, до речі, з безпечної позиції поглядіти, як він менавіта роздваюється. Так. Неприемные, небяспечные. Удвая больш трэба набойчыкаў, каб іх перамагчы. Здаецца, 10 тутака у нас яшчэ одна турелька. Тут мы полутали. Хлопча у нас гарыць. О, яшчэ штосьці, глядзіце. А, гэта тое, што мы полуталі, но потым мы сюды не вярталіся, таму што нас раптоўна забіла электрычнасцю. Сноўку трошки падпаліла. Дарэчы, гэты жэўжык памёр, бачу. Не вытрымаў. Так, ты ж палутаны? Палутаны. А, там яшчэ штосьці зяе. Ну, блин, нельга прайсці міма луту. Ну вось нельга і ўсё тут. Хоч і дробны, а ўсё адно лут. Ліхтарик знов кусів. Так. Пену гармату, да рэчы, я б не адмовіўся яе маць у рэальным жыцці. Просто паглядзіць, якое яно карыснае. Оп. Кайфово. А, я ўзгадаў, дзе яшчэ турелька была. Яшчэ турелька была у нас на складзе. Вось тутака. Дзесьці тутака. Турелька. Во, турелька. Яны пазначаюцца у нас чырвоным, таму што яны нам не сябры. Тым не менш. Вось ужо 3. І яшчэ некалькі, хутчэй за ўсё яшчэ 3 мы зробім. Каб дакладна ніхто з гэтых жэўжыкаў не памёр, таму што я нагадаю, у нас зараз мэта здабыць ачыўку, прайсці місію вось гэтую вось, каб аніводзін з гэтых доўняў не адкінуўся. Так, і з імі, дарэчы, трэба яшчэ зараз будзе паразмаўляць з усіма перад тым, як мы пойдзем шукаць прыгоды, таму што, вось, вы бачыце, яны квесты даюць у тым ліку. А яшчэ трэба пачытаць усялякія нататкі. Нічога цікавага, здаецца. Дзень добры. If I die, please, throw me out of an airlock, burn me, but don't let them make me into one of them. Окей, без If only праблем. I had reached the power supply in time. Ronnie told us what happened in the Arboretum. Is anywhere on the station safe? Нейкая Катерина. Hope the EATs from the Arboretum were useful. On full auto, they should tear those creatures to pieces. А, ці Although I'm пачакайце. glad the EAT rounds were designed not to penetrate the hull. Здаецца, вось I гэтую пані was up мы in the Arboretum ўратавалі. because, well, Sarah asked me to keep an eye on your brother and his visitors. Let her know if I noticed anyone or anything odd. Talk about an understatement. We were almost set to arrest your brother when the attack happened. Короче, нашего брательника
Ужо збіраліся арыштаваць. Трошки не паспелі. Опана, глядзіце, якая заначка. Пісталет знайшлі. А хто тут так цікава захаваў яго? Goddamn waiting is driving me crazy. We're better than being dead. Так. Microgravity upsets my equilibrium. I need to steady myself after the slow roll of the crate. I could feel it. Turning, you know? My stomach along with it. Closest I've ever come to vertigo. And claustrophobia. Must be a neuromod that could cure that. My specialty is neuromod engineering. But if there's some other way I can assist... Стоп. Дякую. Може тут і дзе-небудзь яшчэ схавалася турелька. Таму што, ну, шчыра кажучы, я не хачу надта вытрачаць свае ўласныя рэсурсы. Але, ну, здаецца, не той, каб шмат іх і вытраціцца. Давайте яшчэ паглядзім усе бакі. Таму што, як вы маглі заўважыць, тут перыядычна сустракаюцца схованкі, літаральна. Літаральна сталкерскія прышпілы. Вось гэтыя схованкі ў гэтых самых у сігналізацыях гэта піпец як. Whatever the hell a reployer is. No turrets, no code. It's for our safety and yours. То бок, шонайменш адну турельку абавязкова трэба зрабіць. Тут глядзіце яшчэ схема. Во, нам трэба турелькі расставіць. Бачыце, яны тут не проста сядзелі, яны ўсё гэта, што мы зараз будзем рабіць, сапраўды планавалі і нават сапраўды зрабілі б самі. Можа і не яскравыя персанажы, але разумныя. Так. Ну што, захоўваемся і давайте зробім турелек. Турелька. Хова. Турелька. Згодна з гэтым планам, там пазначана, што трэба 3 турелькі, а ў нас тут ужо 4. То бок гэтага больш, чым дастаткова, як на мяне. Але іх, хутчэй за ўсё, яшчэ трэба расставіць. Але гэткім чынам, каб яны не пачалі па мне страляць. Таму што, нагадаю, нас турелькі ўспрымаюць як варагоў. Яны нават пазначаныя чырвоным, як вы можете заўважыць. Давайте ось так, ось широко іх раскідаем. І давайте захаваемся і паспрабуем іх актываваць. Баба. Не глядзі ў мой бок, калі ласка. Я придумаў. У нас же ж ёсць здольнасць. Глядзіце, у нас ёсць ось Remote Manipulation. Цікава, ці спрацуе? Бляха. Цяжка быць тэфонам, сапраўды. Хова. Спрацавала. Турелькі сапраўды можна актываваць з дапамогай гэтай здольнасці. Пані. No turrets, no code. В сенсі, It's no for our turrets. safety and yours.
Пачакайце, колькі вам трэба? Там ужо 4 турелькі стаіць. Objectives... ну вось, ужо адкрыць Cargo Bay. Ці я We're чагосьці not не going разумею. anywhere, but that doesn't mean we don't have places to be. We need those turrets. Так ёсць ужо турыц. Алло, жанчына. Ідзі паглядзі. Окей, давайте зробім яшчэ одну. 5 турелек 100% хопіць на што заўгодна. Бляха, якая карысная гэтая здольнасць Remote Control. Это ж піпец нейкі. Трэба часцей ёй карыстацца. Вітанкі, вітанкі. Гэта не такія турелькі, а тут ёсць толькі такія. Так асцярожна. Каб не пачалі па нам страляць. Вось тут яшчэ паставім. Пані, I'm ready, Dr. Yu. адыдзі. Ай-яй-яй. Ауч. Я спадзяюся, ніхто не заўважыў, што па мне надамажыла турелька. You look like you need a medical operator. Я ведаю. Стопе, пачакайце. Хілімся. Жарэм банан, лапшу. Яшчэ лапшы. Всё, пахіліліся. Hello, are you here for an appointment? Diagnosing. All right, please fill out a patient experience questionnaire so I can serve you better next time. А калі вось адсюль, дарэчы? Не абавязкова ж спускацца, мабыць. Не дастаю. У нас ёсць яшчэ нейрамоды, дарэчы? 5 штук. Во, пачакайце. Remote Control. Во. Remote Control другого ўзроўню у нас дае 20 метраў. Confirm. This is some kind of bad dream. В сенсі? Які халера кошмар? Вы що, дзёбнуліся? Дзе кошмар? Як я і казаў раней, з'яўленне кошмару у нас напрамую звязана з тым, як мы прамацоўваемся. То бок, калі мы прамацоўваем здольнасці тыфонаўскія, да нас завітвае кошмар. Так, трэба адпаўсці адсюль, каб гэты халера кошмар не пазабіваў гэтых чалавечкаў. Стелс. Звычайна ён нас не знаходзіў, калі мы якасна схаваемся. Пажадана у нейкай іншай лакацыі. Таму што між лакацыямі ён не той, каб праходзіць. Пад сталом схавацца добра, але таксама ненадзейна. То бок, не кожны стол можа нас уратаваць. Вось зараз ён, здаецца, прыйшоў, але прыйшоў вось у тую частку, якая пакуль што закрытая. Вось гэта Cargo Bay Б. Таму, здаецца, мы больш-менш у бяспецы, але давайце ўсё ж такі лепш пачакаем, калі ён пройдзе. Жарэм штосьці зялёнае. Пакуль ёсць час, жарэм агурок. Не, ну вы уявляеце, у нас
сюжетная миссия по обороне, всякое гэткае. І бляха прыходзіць кашмар і вядома забівае ўсіх. Таму што нашыя 5 турэлек кашмара 100% не спыняць. Нервы заспакоіць. Ну так. Супраць кашмару у нас аніякіх шансаў няма. Дарэчы. То бок нычка не ва ўсіх гэткіх, а толькі ў тых, на якіх чырвоны вось гэты ліхтарык гарыць. Мы паспяхова схаваліся ад кашмару. Усіх віншую. Турелькі нас не бачаць. Ну да гэта. Будзем запускацца ці не? Пані. No turrets, no code. It's for our Сенсі, no safety turrets. and yours. В сэнсе, ну торец. Ці, магчыма, трэба менавіта 3 зрабіць. Не менш. Окей, давайте зробім. Каб паспяхова прабегчы міма турэлек, я думаю, нам спатрэбіцца наша сакрэтная зброя, камбат-фокус. Давайте захаваемся. Не глядзі ў наш бок. Не-не-не-не-не. Ці ў сраку, які Alien Detected? Я не Alien. Я не імпостер. Не глядзі ў мой бок. Бляха, колькі у нас тут турелек. Дык а шо, а як? Бляха, я там яшчэ не прачытаў. Хова. Hello, are you here for an appointment? Ну так гэта самае. No turrets, no code. Окей. It's for our safety. У гэткіх выпадках мы карыстаемся чым? Мы карыстаемся падказкамі. And yours. Ну вось, каргобэй. А, ці іх трэба паставіць менавіта ў гэтую зону, ці што? Давайте паглядзім на схему. Ну сапраўды, вось лоадзінг зон і турелькі стаяць у гэтай зоне. Але ж гэта неправільна. У тым сэнсе, што калі гэтак паставіць турелькі шчыльна, то нашыя жэўжыкі тэфонаўскія іх будуць адным махам збіваць. В сэнсе хакінг? Не-не-не, не трэба хакінг. Бляха. Гэта не тое, што я хацеў зрабіць. Вы шо, ашалелі? Я не хацеў іх хакаць, я хацеў іх скласці. Ау. Вау. Яна аж сюды приляцела. І не разбілася, добра. Ага,
разбілася. Калі турелькі кідаць з высокай вышыні, яны б'юцца. Окей. Тады давайте іх паставім вось гэткім чынам. О, пайшло. То бок уся праблема была ў тым, што я няслушна паглядзеў на тое, што яны запланавалі. Во. Файна. Officer Maddox ready. EATs are online and primed. Can't wait until our friends get a taste of these. Here's the code for cargo bay. В сенсі, ну і навошта мне зноўку хакінг? Навошта я заціскаю кнопку? Ну нехай будзе хакінг. If you find a way out of here, take Dr. Igwe with you. Maybe he can be of some help elsewhere. Ау, не страляй по мне, не. Турелька, что ты робишь? Ух, ні халера не просто. Так пачакайце, у нас же ж было 6 турелек. Чаму? Вось одна разламаная і тут стаіць 4. А дзе яшчэ? А, во яшчэ. Не трэба па мне шпуляць, шаноўныя. Во. Гэтыя разбегліся. У гэтай місіі у нас моцнае ўздзеянне рандому. То бок, магчыма, зараз все пойдзе не так, як мы запланавалі, а магчыма, з першага разу все атрымаецца. Галоўнае захавацца і падрыхтавацца. Вось спачатку мы сабе адновім усю ману, каб можна было карыстацца комбат-фокусам. Трошки пожарым чипсиков. Поставим комбат-фокус. Вось. Возьмем... Ну, мабыць, варта дробовик взять, але хутчэй за ўсё яшчэ можна взять нульвейв гранаты, тому что у нас там у наступным пакочку у тым ліку лётае ткач, як вы можете заўважыць. А, дарэчы, я скардзіўся, што гэта не прачытаў, цяпер прачытаю. О! Дык пачакайце. А чаму не адчыняецца? А, гэта вось гэтае. Вось у нас вось гэта. Во, як яно вырашалася, не трэба было нікуды там зверху лезці. Карацей, вось мы становімся сюды, робім хардсейв. Зараз будзе мяса, шаноўныя, рыхтуйцеся. Бярэм здольнасць Remote Manipulation і ўбіваем код. Не звяртайце ўвагі. Спакойна, спакойна. Yes! What's next? Wasn't sure how that would З play першага out, разу but атрымалася. I like how it did. Morgan, Я you чув, saved our котрималі. asses. Now, you might want to get out there and see if you can save a few more.
I can't. Always thought something was bound to go wrong, but I couldn't even have imagined this. Карацей, тут прышпіл у тым, што ёсць у нас пэўныя здольнасці, якія лёгка не заўважаюцца. А вось гэткая здольнасць, яна не заўважаецца, і таму можна бяспечна яе выкарыстоўваць. Хух. We did it. Area secured. Окей, цяпер можна будзе зараз вось дадаследаваць Cargo Bay 2. Зараз будзе шмат луту. Але мне не падабаецца, што ўсё яшчэ гучыць баявая музыка. Давайте захаваемся на всялякі выпадак. Паставім сабе Combat Focus, каб калі што яго скарыстаць. І пойдзем лутаць. Так, у нас тут да халеры ўсяго смачненькага. І ні халер не бачна. Вы паглядзіце, колькі смецця ў іх. Ой-ой-ой-ой. І ўсё гэта мы забіраем сабе. Але музыка ўсё яшчэ напружаная. А што гэта? Шиппінг-контейнер. О, слухайце. Flush it all out in airlock, you know. I'm sure. Are you having second thoughts? No way. I'm in. It's just... I'm not the one incriminating myself. There's no happy ending for me either way. I'm trying not to think about it. Sorry. 8120. Arrangements? Mitchell's on board. He's gonna bring me food. I don't need to know the details. Better that way. It has to happen on your next rotation. I put everything in a package labeled mementos. The package is in my cabin. It's got to go to every media outlet imaginable. Got it. And Quentin? Кайфуй. Careful. Security is already scrutinizing me more than usual. Божух, на колькі луту. 2825. Я ўсяго яго саберу. Блин, але музыка ўсё яшчэ напружаная. Хутчэй за ўсё там у суседнім пакойчыку штосьці непрыемнае лётае. Так. Не халеры сабе. У кантэйнеру. Яны тут, глядзіце, гэта, дарэчы, звычайная працоўны момант, то бок ёсць пэўныя грузавыя кантэйнеры, якія выкарыстоўваюцца для того, каб працоўныя маглі схавацца ад начальства, пасядзець, адпачыць, парубіцца ў шахматы. Гэткія цікавыя моманты ёсць паўсюль, дзе ёсць начальства, дзе ёсць праца. Заўсёды трэба вось маць магчымасць схавацца і адпачыць. Так. Мяне гэтая музыка здзеўбала. Давайте пашукаем варагоў сабе, заб'ем іх. Вітанкі. О, нейрамод. Наперадзе яшчэ у нас кантэйнеры. О, а можна і так адкрыць. Некаторыя кантэйнеры можна адкрыць з дапамогай кнопачкі. А вось гэты нейкі да халеры асаблівы. Яго мы зараз ламанем. Давайте захаваемся. Потым загрузімся. Я спадзяюся, што музыка ўсё ж такі спыніць вось гэтую сваю напружанасць. Во. Нарэшце. Мы ўжо ўсіх забілі. Спакойна. Ось. Хе-хе-хе. Давайте ламаць. Оба.
Що тут у нас смачненькага? О. Яшчэ штосьці знайшлі. Гэта у нас працягваюць збірацца усялякія розныя чыпсеты. Чыпсетаў проста піпец колькі. І з улікам таго, што яны сапраўды ўплываюць на геймплей, без жартаў, тут можна такія гэтыя самыя зрабіць билды, що просто піпец. Але вось що сапраўды шкада, хутчэй за ўсё няма ніводнага чыпсету, які дапамог бы ліхтарыку даўжэй свяціць. О, божухна ўжо не лезе. Хуценька перапрацаваць. Бяжым. Спакойна, не трэба па мне страляць. Перапрацоўваем. Яшчэ вось гэта, вось гэта, вось гэта. У нас ужо, дарэчы, нават набойчыкаў на пісталет столькі, што ў другі стак пайшоў. І паляпшэнняў зброі столькі, што піпец. Жосць. Зараз яшчэ трэба зжэрці всю ежу, у тым ліку гарэлку, бурбон, яблык, цыбуля. Як я ўжо распавядаў, жэрці абавязкова, каб дакладна зжэрці ўсё, каб дакладна атрымаць ачыўку, пакаштаваў усялякія стравы. Мы ўжо нават не чалавек даўно. Вось дзе у нас тут статус. Глядзі, у нас столькі тэфонаўскага матэрыялу, што турэлькі нас успрымаюць як іншапланецяніна. Так. Пайшлі далей лутацца. А, я яшчэ хацеў перапрацаваць, пачакайце, я яшчэ хацеў перапрацаваць вось гэта, вось гэта і вось гэта. Мы атрымаем да халеры хіміі і трошкі металу. Так насамрэч да камацу я так і збіраўся. Я калі пачынаў гэтае праходжанне, я збіраўся зрабіць яго злым і атрымаць ачыўку, забіць усіх чалавекаў. Але з улікам таго, што гэта першае праходжанне, ну гэта трошкі не гэта самае, нерацыянальна. Першае праходжанне няхай будзе лайтовым, тым больш, што ось Арыгана надта сварыць мяне, калі я надта бесчалавечны. Таму я дзе-небудзь, вось, дарэчы, зараз, вось тут зраблю хардсейф. І калі што, калі раптам загружуся, божухна, завалілі, і ось прайду адсюль яшчэ раз, усіх забіўшы. Дзякую. Що у нас тут схованае? О, нейрамоды, чыпсеты. Капец, колькі ўсяго смачна. О! Глядзіце! Глядзіце! Мы знайшлі лазерную пушку. Кью гармата. Нарэшце! Насамрэч мы яе мусілі знайсці нашмат раней, але вось знайшлі яшчэ раз вось тутака. Не, не той, каб натуральна дабрыня паўплывала, просто калі забіваюць усіх людзей, то скіпнуцца адпаведна усялякія другасныя квесты. А на першым праходжанні я б хацеў
больш глыбока пазнаёміцца са станцыяй, з яе жыхарамі. Яны тут, вядома, ўсе такія скатынякі збольшага. Але квесты усялякія ёсць. Іх прыемна праходзіць, прыемна дазнавацца, што з кім здарылася. Так, давайте глядзець, як працуе гармата. Кайфы. Так пачакайце, як цябе перазараджаць? У нас там пазначана, што батарэек 0. Таму што я ўсіх іх перапрацаваў. Дакладна. Окей, давайте, дарэчы, паставім гармату куды-небудзь на 5. 5, вось. І яе трэба максімальна прамацаваць. Ну, можна і так сказаць. Анігілятарная пушка. Не, як я разумею, гэтая пушка, яна паслабляе. Directed Energy Weapon. Бла-бла-бла. Execution, Energetic System. Карацей, яна часова змяншае колькасць ХП, і таму варагоў робіцца прасцей забіць. То бок спачатку трэба пульнуць з лазернай пушкі па ворагу, пасля чаго дабіць драбавіком. Дарэчы, яе трэба рамантануць. Дзе ў нас эти? Repair Max. Repair Max. Repair Max. І прамацаваць, вядома. Дзе ў нас паляпшэнні? Вось у нас паляпшэнні. В сэнсе. Тут у нас все ў столю. Тут у нас можна дамацаваць. Дзякуючы таму, што у нас каваль 3-го ўзроўню, мы можам прымацоўваць все. Ага. Акром гэтай гарматы. Таму што, каб яе прамацаваць, трэба лабараторныя тэхналогіі. Бачце, яна нейкая нашмат больш навуковая, чым уся наша іншая зброя. Каваль не, каваль. Каваль. Що, сур'ёзна? Я ніводнага разу не прамацаваў пенагармату? Окей. Ось сюди, до речі, так само треба лабараторні технології. Не іншапланетна, ну таму мы гарматамі не толькі карыстаемся. У нас у якасці зброі актыўна выкарыстоўваюцца гэтыя самыя іншапланецкія тэхналогіі. І яны ў нас сапраўды моцна прамацаваны і люта б'юць і ўсіх забіваюць. Мы імі зараз не карысталіся літаральна таму, што нашыя хаўруснікі вось гэтыя, яны пужаюцца, калі бачаць, што хтосьці карыстае іншапланетныя тэхналогіі, адразу робяцца да нас агрэсіўнымі, так бы мовіць. Так, там на верхняй палічцы нічога няма? Не, пуста. Все, тут усё залутана. Файна. Тут мы ўсё палуталі. Працягваем швэндацца тутака. Эй, лут. Лут. Шмат луту. Што можа быць лепш луту? Так, гэты кантэйнер у нас таксама закрыты на код, таксама першага ўзроўню.
А. Так. Опа. До речі, ми знайшли трошки набойчиків до нашої лазерної гармати. Так, а залазить наверх ёсць сенс? Ну, складанае пытанне, до речі. Трэба паспрабаваць. Давайте залезем кудись туды. Захаваемся на той выпадак, калі нас пабачыць нашы ж. І скарыстаемся здольнасцю полтергейста. Хоба. Ля. На гэтых палічках таксама ёсць штосьці смачнае. Все трэба аблазіць, все трэба даследаваць. Пролетел мимо. Хебя. Так, там, здається, чисто. А вось там ёсць вожухна, там высока. А як туди залезці, алё? Блин, мне пипец як не падабаецца наш ліхтарык. Давайте, дарэчы, паглядзім на чипсеты. Але у нас, дарэчы, нічога не зяе па чипсетам. Магчыма, у нас нічога новага і няма. А што я тады падбіраў? Дарэчы, у нас яшчэ ёсць адзін слот. Трэба яго чымсьці забіць. Ну, няхай будзе... Гэта небяспечна. Няхай будзе вось гэта. Во-во-во, скрынька яшчэ. Оба. Шыкоўна. Ёсць яшчэ скрынькі? Здаецца, на гэтай палубе мы ўжо ўсё памаглі, залуталі. Зараз яшчэ праверым той кут. Ёсць што смачнае? Не, здаецца, няма. То бок тут можна было і па стэлсу прайсці, глядзіце, прапаўсці, каб нас нават ніхто не заўважыў. Можна было пакінуць гэтых жэўжыкаў, каб іх разарвалі мімікі, але гэта, ну, гэта для злога праходжання. Мы зараз не надта злыя. Так, Kinetic Blast. Пайшлі ў наступную, гэтую самую. Тутака у нас таксама ёсць... Во. Ворагі. Мы яго бачылі праз гэты самае. Праз акенца. Трэба неяк яго асцярожна забіць. А куды ён падзеўся? Ён ж тут швэндаўся, ён на нас нават трыгерыўся. Дзе ты? Прыгажунчык. Вылазь.
Дык, а куды ён падзеўся, алё? Мы ж яго нават пабачыць паспелі. Асцярожна. Тут, бачыце, ёсць ужо гэтыя ніці. Люта іншапланетныя. Я чуў штосьці. Дык дзе ён, алё? А, во, ён за храс, глядзіце. Хе-хе. Не пашчасціла Тыфону, патрапіў у анамалію. А колькі ж яму трэба кінетычных бластаў? Давайте паспрабуем яго пуламем падпаліць. О! Пуламя неяк больш эфектыўна спрацавала. Хух! Там мы ўжо былі, там мы ўжо швэндліся. Можна нават вось так адчыніць. І давайте далутаем тое, што яшчэ не далуталі. Там мы таксама былі. Дужа няблага. Дзверы гэтыя зачыненыя, ну і няхай. А гэта што за? А, тут ужо, бачце, бязважкасць. Гэта выхад у космас. Нармалёва, нармалёва. Пакуль што мы туды не пойдзем, пакуль што мы далутаем скрынькі. Дзе ты адчыняешся? Ага. Другога ўзроўню, дарэчы. Там мусіць быць штосьці смачненькае. Це. Спокойно. Спокойно. Поспел. Зараз. Пакуль яно адчыняецца, можна... А што гэта за гук, па-першае? Што гэта за гук? Па-другое, мы выканалі нейкі квест. Гэта у нас нейкі стукач. Ён, бачыце, тут схаваўся. Так, гэта мы пачытаем трошкі потым. Ён тут схаваўся. І спадзяваўся, што вось гэткім чынам ён у бяспецы. І, вядома, гэта было няпраўда. Бачите, як ён там падрыхтаваўся, у яго было да халеры ежы. Папера туалетная, подушкі, матрас. Нават фламастеры. Ён нават паспеў штосьці з'есці. Але, ну, у тых умовах, у якіх апынулася гэтая станцыя, вядома, гэта яму аніяк не дапамагло. Так, гэты кантэйнер у нас дзе адчыняецца? Ось. Кайфы. Так, тут у нас усё яшчэ локдаун. А, вот, сюды можна ўляцець? Пачакайце. Захаваемся, таму што я штосьці не зразумеў. Бязважкасць. А навошта мы сюды?
Ага, глядзіце, тут ёсць вентыляцыя. Не халеры сабе, а што гэта за таемны праход? Куды нас гэта прывядзе? Вау. А, там, хутчэй за ўсё, дзверы вось гэтыя былі зачыненыя, таму што лакдаун. А мы гэтую блакіроўку абышлі, скарыстаўшыся вентыляцыяй. Ці не абышлі. Адсюль далей ужо ніяк. Гэта, карацей, у нас будзе дадатковы праход вось у тыя, дарэчы, калідоры тоннелі з бязважкасцю, у якіх мы тады праляцелі хуценька, атрымаўшы кантузію, і не схапілі лазерную гармату, якая там плавала, якую там можна было ўпершыню атрымаць. Так, не пабіліся і добра. Так, где тут выйсти? Дайте мне твердой земли под ноги. Это не выйсти. Во, выйсти, божухна. Так. Ну што, шаноўныя, мы прайшлі гэтую да халеры няпростую місію. Зачысцілі, злуталі аж велічэзную лакацыю. Зараз можна і адпачыць. Сёння у нас пятніца, там устрым невялічкі, а вось заўтра мы засядзем як трэба, на гадзінкі 4. Так, даўно, дарэчы, не зазіралі да каточка. Давайте сёння заляцім да каточка. Рэйд каточак. Всім дабранач, дзякую, што глядзелі. Заўтра будзем працягваць. Абавязкова буду спаць 8 гадзін. З велічэзным задавальненнем, таму што ў мяне заўтра заняткі, будзе цяжка. Дякую, дякую, Вячаславік. Дабранач всім. Дабранач Беляша, Ганель, Паўлік, Ауч Патата. Всім дабранач. З усіма пабачымся заўтра.